Прывітанне, шаноўныя. Жадаю, каб ваш дзень сёння склаўся вельмі добра, вельмі горача, а лепей цёпла, як па мне. Каб у вас сёння здарылася нешта карыснае, так бы мовіць. Сёння мы працягваем выконваць задачы. Як бачыце, злева я перакінуўся ўжо на Xclave Transit. Вось, але таксама на падкорцы недзе там будзе у нас майнер, куды засталася у нас апошняя дастаўка. І дзіўна, але не ў мяне аднаго такая праблема з гэтай задачай, з майнерам маю на ўвазе. Многіх людзей менавіта на майнеры здараецца нейкі баг, які тычыцца, што яны прывозяць груз, любы груз. Не, гэта не тычыцца транспарту ці іншага нечага. Вось. І у задачах не адлюстроўваецца тое, што яны прывезлі гэты груз. Але гэта здараецца не толькі з кальмарам, як у мяне. Дарэчы, з кальмарам нікога не было на форумах, а было, напрыклад, Бекше, Осло і гэтак далей. Якое ж рашэнне для выканання гэтай задачы, калі вось такое здараецца? Гэта тое, што трэба адвезці груз куды-небудзь у другі горад, типу Крыстенсан і гэтак далей. Халера, не сюды. Вось, то бок мы бяром зараз, шукаем у Крыстенсан. Так, і шукаем Nordic кампанію. Прабачце, гэта будзе Штайн. Вось, і адкуль? З Осла. Серпантинов. Вось, такім чынам яна павінна выканацца. Ці то на першым, ці то на другім, але гэта не важна. Так, гаражы. Ляцім у Осло. А мне што няма ў Осло? Гаража, ну добра. Не добра, у меня 133 тысячи. Карацей, у такім разе давайте мы пакуль будем выконваць задачу, якая называется Xclave, якая у меня адлюстравана зараз слева на экране. І мы папросту адвязем груз у які-небудзь расійскі горад, але не Калінінград. І трэба так будзе зрабіць. Курва, мать, ты паглядзі на гэта, і тут няма нічога. Каб цябе чэрці дралі. Каб цябе чэрці дралі. Ой-ой-ой-ой-ой. Карскруна, кальмар, салам, Быстрица, Бекше. Ліль і Дрезден. Што, у Ліль поедем? Заробіць гроші. Цена буде зверху вниз. Так, Ліль найдорожча. А Грац? А што з Грацем? Дзе ён Грац? А ён унізе, яго таксама за адзін дзень не завесці. Дрезден. А чаму ў Дрезден, слухайце? За адзін раз мы давезем яго. Так. Давайте яшчэ раз паспрабуем знайсці. Магчыма, будзе. Ось тут не Крістенсен, а, наприклад, Ставенгер. Боже, ну що я тут роблю? Берген, Ставенгер. Ставенгер, адресат.
Адресат. Нортик. Це Штайн, тут буде Штайн. Нема Штайн, тільки з Штайном. Який тут є ще город? Зараз знайду записи свої. Осло Ставангер. Чому б не Осло? Не, Осло ми везли, коли не помиляюся. Учора. Kristiansand, Oslo. Linköping. Так, а у Kristiansand есть у нас Rush. Готовится Кен, Копенгаген, код какого в Kristiansand нема. Не подходить. Не подходить. Осло, Штайн. Что еще есть тут? То есть так есть. Линшепинг. Нехай будет, чому не. Коли не помиляюся, у Осло у нас есть гараж. Нема, у нас у Вольштине есть. Сука. Ненавижу. Так, агулом. Давайте мы просто скинем и все. Я готов этого позбавиться. Пацане. О, гляди, 194 тисячі. З Абердіна у Мажикей. Хоч гроші заробимо, слухайте. Мажикей, Абердін. А ті у нас є Мажикей, Абердін. У Мажикей треба їхати, правильно? Мажикей. Давайте знайдемо Мажикей. Пау. Я його не бачу. Паскуда, задолбала. Крацей. Придется тут с Калининграда нечто вести. Улиль. Тиуграц, у Дрезден, пробачьте. Давайте у Дрезден. Поехали. Или разым. До роботи. Так, а яшчэ ведаеце, што там было напісана на конт шасі. Таму няблага было б змяніць гэтае шасі. Што мы і зробім. Таму што нехта там адмячаў, што ўсё ж такі для кагосьці вырашыла тое, што он змяніў шасі. То бок гэта 642, ці як яно там называецца, такое длинное, z wielkiej kolkostью koła, jak u mnie. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. To ona bywa, że wrócić.
А куди вони поїхали? Червоне світло жарить. А, там налево. Зеленое. Зрозуміло. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Jedź prosto. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Calling to the better of the halves of me. Please show me just a little bit of honesty. I hope I got a heart that I can salvage, but it's getting harder now to recall. I know well what let out for, but you could have anything you wanted it all for your fool, darling. I know well what. Na rondzie zjedź trzecim zjazdem. You could get anything you wanted, yeah, I would've handed it all over falling for you. Zjedź z ronda. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Kolejna trasa za nami. Oby więcej takich. Came in and you're looking like a sign of grace. I know, but I can never match your name to face my fault. But when I know Do dzieła. it's far too late, you left a fingerprint on my soul. Z tego boku podjechał. W drogę.
Зараз мы за один день павінны адвесці гэты груз без усялякіх адпачынкаў і так далей. Skręć w lewo. Будзем далей шукаць патрэбныя нам заказы на якія-небудзь шахты. Я б хацеў спачатку адвесці кудысьці там у Нарвегію, бо я іх выконваў першымі, а ўжо потым весці у шведскія, бо яны былі апошнія. То бок перавага аддаецца зараз Крістіансенду, Ставангеру, потым толькі Осло. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. І все павінна запрацаваць. Зараз, курва, гуляў у гэтыя танкі, мне што выбесілі яны мяне. Хіба што заўтра увогуле гуляць не буду, зроблю перапынак. Нешта мяне выбесіла. Skręć w lewo. Оно гэтае. Jedź prosto. Jedź prosto. Karma's got a thing for me. We all dance, make plans, keep the receipts. Karma, she's my best friend. One step closer, here's how it ends. Karma's got a thing for me. You see, you'll be digging up 6 feet. Karma's never let me down. My smile will kill when I cut you out. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. It's okay to hurt your voice screaming in my face. I know you got a bark when you don't got bite. Tell me, what's that like? What's that like? Being that insecure, acting up, immature. Had enough, I'm so bored. I'm so bored. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo. It's karma. It's karma. Karma's got a thing for me. We all dance, make plans, keep the receipts. Karma, she's my best friend. One step closer, here's how it ends. Karma's got a thing for me. You'll see, you'll be digging up 6 feet. Karma's never let me down. A smile will kill when I cut you out. Snip, snip, cutting your bullshit with a plot twist. Don't waste my time, let her do toxic. I see you looking at me like she's so sweet. She's so nice, I can do what I like. Like, did I make you cry? I forgot that you're you. You know what you are, you're a baby, little baby. You, now you got hurt 'cause you made me. Yeah, you know what you are, you're a baby, little baby, You, Przygotuj się do skrętu w lewo. it's karma, Skręć w lewo. it's karma. It's karma. Snip, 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 snip. I'm
you'll never get closer to the sun. You may rise at the price of everyone else falling down, but I'm not going down with you. So you may rise, but you'll never make me wanna stick around you. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Won't let you fire me, won't let you drag me down. I won't even let the power that you own. Які черги, колейки тут на межевитой. Як її переїжджати? Вже темніє трошки. Могу буду основную частку дороги ехать на машин. Такое себе альтернативная поездка. Не цікаве, бо вночі їздить. Я сподіваюсь, розумієте. Що ти робиш? Брейк-чек. Так. I just need to know what's on your mind. You can call my name, I'll be alright. I just need to know what's on.
Przygotuj się do skrętu w prawo. ДПС? Що воно тут робить? Skręć Ми w ж в prawo. Польщі вже. Які ДПС? Нешта гульня помилилася. Нешта не то яна зробила. Jedź prosto. Jedź prosto. Так, 600 кілометрів зосталося. По території Польщі, а потім ще і по Германії. По Германії буде хутенько, там 120 просто. можна летіти, а тут трошки марудні отрымливается, потому что узенькая дорожка, туди-сюди, вправо-вліво, ти немає як розкрутитися. Поки розганяєшся до соточки, ось як тут вже пора тормозити, бо невеличке скрижування попереду. Przygotuj się do skrętu w prawo. Пробачте, что молчу, это все еще наследки этого Skręć w танков. prawo. Яны ніяк так. Не сказать нават, што былі вельмі кепскія баі. Па адсотку перамог гэта быў добрая сесія. Гэта была добрая сесія. Яна там каля 65-70, але вынікі гаўно. То бок я там 3 баі згуляў на Е75 і ўсе 3 баі менш за 2000 нанесены шкоды. Бачыце, ну гаўно, поўнае гаўно. Выбесіла, гульня она просто не дае настрэльваць. Калі ты там, табе вось было 2 баі, дзе ўжо было вось-вось атрымаць апошнюю гэтую задачу і ўсё вырашаў адзін стрэл. Робіш гэты стрэл, ён тупа не трапляе, ляціць аб куды. Карацей кажучы. Раддомы сяляк спрабуе прынізіць. Ты, як гэта... выпрабаванне нейкае для цябе зрабіць для твайго цярпення. Так. Ну, крыўдна, калі ў цябе там 4200 настрэлу, і ты стаіш цэліш гэтага ёлупні, праціўніка маю на ўвазе апошняга, страляеш раз, не трапіў, другі не трапіў, нехта там ляціць, стрэліў, бах, забраў яго. Розніца паміж мною і топ-1 была там 150 шкоды ўсяго. Один стрэл, і гэта было б выканана. А 2 разы яна не дала. Тое самае было з CS-63, калі в мызах стаяў 3 разы, кідаў па аднаму гульцу, невядома куды снарад трапляў. Ён просто нават не адбіваўся, то бок не было ні прабіта, ні патраплена ў браню, нішто такога не казаў гэты персанаж, так, агучка. Просто
знікаў снарад і ўсё. Куды яно ляцела, хуй яго ведае. Прабачце, халера яго ведае. Так будзе лепей. Больш па-беларуску ўсё ж такі. Непрыемна, непрыемна. Цалкам сапсавала настрой. Трэба неяк ўзяць сабе гэта ў нататніку, што калі праз 1,5 гадзіны яшчэ нічога не атрымалася зрабіць у танках, трэба проста выходзіць і не псаваць сабе настрой. Можна было спакойна гуляць у Еўратрак сімулятар. Але як я ўжо сказаў трохі ранейше, то заўтра зраблю перарыў. Заўтра нічога не хачу стрыміць, трохі адпачнуць, бо нешта за гэтыя 3 дні я стаміўся хіба што з-за World of Tanks. Вось нешта не ідзе, гуляецца, чамусьці мяне кідае на сервакі, не тыя, якія я абіраў апошні раз, то бок не першы, не трэці. Я недакладна праверыў, быў на 3-м, усё ж такі. Вось, трэба зараз правяраць кожны раз, калі заходжу ў баі. Хацей такое сабе, да яшчэ так. На фоне ўсяго гэтага яшчэ і асабістыя праблемы маюцца, якія збіваюць настрой. Амаль у дэпрэсіўны стан. Хацеем. Не пагуляем, пакатаем спакойненько так, магчыма, без размоваў. Спадзяюся, што нехта сёння далучыцца да мяне. Магчыма, пад гутарам з ім. Гэтага вельмі не хапае нармальнага такого, нармальнавай размовы, нармалёвай размовы з нармалёвымі людзьмі. Вельмі не хапае. Jedź prosto. І ў сраку адкуль там взяўся. Недзе ехаў там сам сабе, да едзь па сваіх справах. Што ты мяне там карауліш, калі я праеду? Ужо палавіна стаміны ўзнікла, а я яшчэ палавіну дарогі не праехаў. Не такое сабе. Это нядобра. А не, конечно, тут больш вырашае дарога. Потому што ў Расіі дарога гаўно, і там яшчэ мяжу трэба было пераязджаць. Таму і мноства часу згубіў. Тут зараз буду ехаць трошки хутчэй ўсё ж такі. Думаю, атрымаецца нагнаць тое, што згубіў на мяжы ў Расіі. Все ж таки без адпачынку заехаць у гэтую кропку і аддаць гэты груз і зноў пашукаць тое, што мне там патрэбна. Прихамаваць трэба трошки. Чекай. Оп. За хутенько ехаў. І глядзячы на тое, што скінуў хуткасць, але ўсё роўна не ўпісваўся ў гэты паварот. Трэба змяніць шасі ўсё ж такі, падаецца мне. Гэтае шасі, яно такое сабе. Яно мне працавала на нармалёвую справу, калі я вез там цяжкі груз. Я не памятаю ўжо адкуль з бетоннага завода, хіба што. Калі мы там выехаць не змаглі, але ўсё ж такі атрымалася дзякуючы гэтаму шасі, але так вось звычайна па асфальту катацца і нахер не патрэбна. Ось, таму такія справы. Так, мы будзем ехаць усю ноч, гэта дакладна. Навігатар піша, што мы прыедзем у суботу 8 гадзін раніцы ў Нямецчыну. Паглядзім. Пробуем зрабіць гэта трошки хутчэй, бо 400 кіламетраў, гэта павінна быць 4 гадзіны гульнявых. Ну, няхай 5, ён піша 7. Ой, чекайте.
Просто срака заболела, треба неяк сесці лепш. Хвилиночку. Добре, поехали далей. Больш-менш ровная дорога, тому можна трошки приспешиться. Нормально, так, ліміт стоїть 70, ми летим 100. То бок аж на ў 1,5 раза хутчэй, гэта значыцца. І ў 1,5 раза хутчэй на навігатары павінна ўсё быць, то бок не 6, а 4 гадзіны. Снег, так. Крыжаванне паперадзе. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Пускаеце. До рэчы, мне так падаецца, ўжо ў вечар пятніцы я вярнуў Сену Сагу Steam. Калі ўсё пройдзе нармалёва, то я куплю Ghost of Tsushima. І калі вось будуць такія дні, як я планую сабе зрабіць заўтра, то лепш пагуляць у Ghost of Tsushima. У танкі. Таму што хоць гэта будзе хоць больш карысна. Мы тут у Познань прыехалі, так. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Ой-ой-ой, нешта я не заўважыў, што тут раздзяляльная паласа ёсць. Jedź prosto. You said there ain't no reason, but I sit here every day, waiting for the moment. I don't feel like I should say. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. А ведаеце, што я вось сабе купіў кніжку «Ззянне» на беларускай мове. Ну, гэта роман Стівена Кінга. Трэба не зрабіць сабе перапынак. У сэнсе, каб пачытаць, не гуляць у гульні, не глядзець нейкі там YouTube ці фільмы, а наўпрост пачытаць. Вот вось заўтра гэтым і займуся. Буду чытаць кожную даступную хвілінку, якую буду мець. Чым куды-небудзь з'езджу, на якое-небудзь возера, куды будзе цёпла. Трэба паглядзець прагноз. Што там заўтра абяцаюць нам па надвор'і. Skręć w prawo.
Калі будзе цёпленька, то можна взять да з'ездзіць на возера. Калі што, у мяне тут рэчак няма блізка, таму прыйдзецца трошкі далёка ад'ехаць, але ўсё ж такі адпачыць. Галоўнае, каб не было тлуму ніякага, Прыготуйся каб до было скрытых паменш людзей, каб правил. ніхто не адвяртаў маё ўвагі. Skręć w Спакойненько prawo. собі сесці пачытаць. Апошнюю кнігу, калі ж хацелася б вось такую гісторыю распавесці, апошнюю кнігу я чытаў Мэццю Маккормака, можа, з 1,5 месяца таму, можа, 2. Называлася яна «Дарога». Яна і ёсць зараз у мяне. Называецца. Вось. Але такое, ведаеце, попса. Жорсткая попса, якую не цікава мне, напрыклад, чытаць. Я не ведаю, як вам, можа, вы чытаць такія раманы. Але мне часам падаецца, што гэта у большасці сваёй згублены час на такія раманы, бо чакаю ад кнігаў заўсёды трошкі большага. Не толькі цікавыя гісторыі, захапляльных там нейкіх падзеяў, а ўсё ж такі раскрыцця характараў, лініі, апавяданне нейкай такой, каб яна была неперарыўная, лагічная, звязаная з усімі часткамі. Вось і гэтак далей. Таму Маккормака не раю вам чытаць, але калі вы яшчэ не чыталі Сцівена Кінга, абавязкова прачытайце. Калі вы любіце прыгодніцкія нейкія раманы, абавязкова прачытайце «Цёмную вежу». Яна дакладна лепей у 800 мільёнаў разоў за той фільм, які знялі. Фільм таксама неблагі быў. Яго можна глядзець, але ўсё ж такі ў кнізе гэта распавядаецца намнога. Шмат лепей. Больш дэталяў, больш матывацыі для стралка, больш падзеяў, звязаных з гэтымі персанажамі ўсімі, з гэтым дэманам, з гэтым светам. Увогуле там шмат светавы такі мір. Я калі быў там, добра памятаю, што ў 8 класе я чытаў першы раман «Цёмнай вежы» з цыклу «Цёмнай вежы». Мяне адарваць было вельмі цяжка. Я губляў пачуццё часу нават. Памятаю, што трэба было з Гродна ў Берасці ехаць. Вось, і заставалася там хіба што хвілін 15 да выхаду на аўтобус. А я сядзеў сабе з гэтай кніжкай. Мне заставалася там 7 сторонак. Мне трэба было за гэтыя 15 хвілінаў гэтыя 7 сторонак апошніх прачытаць. Не хацелася з сабой браць кніжку, я дакладна прачытаў бы яе яшчэ на вакзале. Вось, але і дачытаць хацелася, таму вось прачытаў хіба што менш за 10 хвілінаў. Упакаваўся хуценька, сумку сваю маю на ўвазе, і паляцеў на аўтобусны парк. Паспеў, канешне, на аўтобус, кніжку паспеў прачытаць. Вельмі цікавая гісторыя. Не моя, в смысле, у сэнсе, я распавядаю зараз пра гісторыю «Цёмнай вежы», якую я тады чытаў. З вялікім задавальненнем зараз успамінаю пра гэта. А яшчэ ў мяне была, я памятаю, кніга цэлая расказаў, такіх аповедаў каротенькіх Сцівена Кінга. Ну, як каротенькіх? Там у адной кнізе было хіба што такія 4 апавяданні вялікіх. Вось, таксама было прыемна пачытаць. Памятаю, адно з іх такое было з вялікім псіхалагізмам, як жанчына трапіла ў незвычайную сітуацыю, засталася адная, прывязаная да ложка. Вось, і у доме, дзе яны адпачывалі разам з мужам, а муж памёр. Вось, раптоўна памёр. А яна прывязаная была,
Ёй было занадта цяжка штосьці зрабіць там, ну і карацей. Усе гэтыя думкі, усе гэтыя падзеі на працягу там некалькі дзён, калі не памыляюсь, я на 3 дні там, пакуль здолела вызваліцца і выйсці да людзей, прасіць дапамогі. Ну, карацей, такое і жахлівае трошкі, і псіхалагічнае надта. Вельмі падабалася гэтае чытво. Таму паўтаруся, калі яшчэ хтосьці з вас не чытаў Сцівена Кінга, абавязкова гэта зрабіць. Знайдзіце раман, які вам падаецца, вам спадабаецца. Ці гэта будзе містычны, фантастычны, ці жахлівае нешта. Абавязкова возьміце, прачытайце, я ўпэўнены, што вам спадабаецца ад пачатку і да самага канца. Дарэчы, хто з маладзёнаў глядзець і не ведае, што такі Сцівен Кінг, гэта той аўтар, які прыдумаў «Ано». Вось гэты жах, які здымалі ўжо нават 2 часткі, так? Маю на ўвазе жахлівы фільм, так? З клоунам. Пеннівайз. Ось гэты вобраз прыдумаў Сцівен Кінг. Это ягоны раман. А ты часам 280 кілометраў засталося ў нас. Зусім нішто. Дарэчы, вось на гэтым шасе, бачыце, я нават дынаміка стаў горшы за іншыя машыны. Яны разганяюцца лепей за мяне. Трэба змяніць гэтае шасі дакладна. Зараз прывезем груз, калі будзе яшчэ магчымасць адпачыць, то адпачнем, ці адразу зменім, потым адпачнем, карацей будзем бачыць. У майстэрні там заўсёды ёсць месца, дзе можна і адпачыць, і адрамантавацца. Менавіта гэта мы і зробім. Дождж пачынаецца, ці мне падаецца толькі? Не. Нейкія кроплі бачу. Гэта кепска, трошки напружвае, бо мы зараз ужо ў Нямецчыне. Тут бы нам ляцець усе 120, але з-за дажджу гэта будзе цяжка зрабіць. А таксама з-за вось такіх вось. То 2 кілометри на годину, вже 104. Там буде поворот, ось зараз буде випробування для нашого. Бо маневровості у мене нема на гэтым шасі. Что? Холера тебе бери. Ну проедь уже, ну. Ледь сунется ён. Так, а што яны тут робяць? Там нейкая авария. А ці далёка яна? Не авария, слухайте, тут і хуткая стаіць. Ale tam mieliśmy, nieważne, znajdę nową Поехали trasę. сюда. Ну, что я могу сказать? Придется недзе ночевать. В таким разе, раз нас послали по объездной, раз там некая авария здарылася, придется зараз зупыніцца недзе, пераспаць, доехать зноўку еще один день.
Як доўга ён разганяецца, блядь, 90 кіламетраў яшчэ на спідометр, ну. Які трэш. Нейкі сапраўдны трэш. Слухайце, я ж не казаў на стрымы, я ж на выходных дагледзеў фільм, які абяцаў, гэта ж гэтым забойцы кветкавага месяца, так, луны месяца. Trzymaj się prawej Ну, strony. на a расійскі лад następnie перакладзена zjedź w так, я не prawo. ведаю насамрэч, як там па-ангельску, не запамінаў З'едь ужо вправо. гэтую назву. Срака баліць страшна ўжо сядзець на адным месцы. Вось, дык агулам усё ж такі фільм аказаўся гаўняны. Сапраўды гаўняны. Апошняя сцэна дык увогуле мяне уразіла ў негатыўным сэнсе. У негатыўным сэнсе, тому што нейкая тэатралізаванасць, выхад Скарсезе на сцэну, аповед пра тое, што усе злачынцы не былі пакараныя, ну так, бля, у жыцці, што па-іншаму калісьці было. Ну, нейкая лухта, якую, бляха-муха, нават дзіцё ў 15 гадоў, 10 гадоў, ён уже гэта разумее, Trzymaj а się тут prawej выкладаюць strony, a гэта następnie zjedź w з prawo. такім сэнсам, нібы з гэтым трэба нешта рабіць, гэта трэба неяк Zjedź ліквідаваць. w prawo. О, сапраўды, вось так вось. Праз такую гісторыю, праз гэтыя вось падзеі, якія былі ў рэзервацыі індзейскай, вось так трэба. Тое, што там здарылася, то бок, ну, пакаралі тых, каго трэба, усе астатнія, яны ж всё, весь горад на гэтых індзейцах нажываўся. А што не так сёння, напрыклад? Паглядзіце на ту самую Расію, што там дзеецца. Як там гэтыя эліты так званыя сябе паводзяць у дачыненні да звычайных жыхароў краіны, я маю на ўвазе. Беларусь возьміце, там яшчэ горш. Там кожнае гаўно, якое пагона сабе налепіла на плечы, яно лічыць сабе звыш чалавекам, якое дэцыдуе, што рабіць з тым ці іншым. Гэта дзеецца наўкола заўсёды. Чалавецтва у сваёй чалавечай думцы яно ніяк не спрагрэсавала, абсалютна. Нічога не змянілася. Давайте мы тут у Берліне недзе паставім сабе метку. Ось тут. Jedź bezpiecznie. Бо мы ўжо чырвоныя, заадно і шасі зменім там. Хаця кажучы, гэты фільм Скарсезе, ён Jedź дакладна prosto. не лепшы. Не лепшы і нават не блізка да добрага. Там яшчэ я глядзеў крытыкаў, якія адзначалі працу акторкі, якая грала жонку галоўнага героя Ді Капрыа, але не магу сказаць такого. Нічога яна там не трымала на сабе. Звычайная постаць, звычайная дзеўчына недалёкага розуму. Jedź Нічога ў prosto. ёй хітрага ці мудрага, ці якісь там, як казалі, вымагала неверагоднай складанасці акторскай гульні, гры.
каб паказаць усё, што там і так далей. Нічога такое не заўважыў. Играла як абсалютна колькасць, абсалютнае мноства акторак, якія з Trzymaj się іншымі prawej былі ў strony, a фільме. następnie skręć w prawo. Ні горш, ды не лепш. Skręć w prawo. Каб я паверыў у гульню яе, ну, такое сабе, ведаеце. Дзіўная была стаўленая яе да мужика. Ейнага я маю на ўвазе. Свае паводзіны, не ведаю, як яна сабе сама абгрунтавала, але ўсё ж такі неяк ўсё ж такі змагла гэта зрабіць. Так, нам сюды. Не спыняйся, я ж цябе не спыняў. Obliczanie nowej trasy. Тут мы будем спать, так? Спыніліся. Ремонту не трэба, а вось гэта трэба будзем змяніць. Шасі у нас вось гэта, 8. Вось гэта мне не раілі выкарыстоўваць, а гэту 8-ку можна і выкарыстоўваць. Атрымліваецца ўсё. 6-4, 6-2-4, 6-2. Маневраванасць. Важкі вантаж. Было. Давайте паглядзім, можа вось гэта. 6-2-4 не трэба, бо не раілі гэтага рабіць. 6-2. Не, гэта дакладна не. 4. Добра, слухайце, мне падабаецца тое, што і цяжкія грузы можна таскаць. Пад'ёмная вось. 6-4. Не хочу. 6-2. Холера. Хай яна застанецца. Хай што есть. Раз яе не рэкамендавалі, таму хай застаецца ўжо. Мы зараз пойдзем спаць. Ну. Так. О, добра. Холера з гэтай дынамікай ўжо, але пакуль у нас майнер не выкананы, то будзем катацца на гэтым. Я, конечно, разумею, што там могуць быць і цяжкія грузы папераду яшчэ. Маю на ўвазе заказы так на цяжкія грузы, але потым зменім. Трэба майнера зрабіць, а потым уже будзем мяняць гэта шасі. Так, яшчэ 200 кілометраў, добра, едзем. 590. Пакуль даедзем, у нас уже будзе хапаць на паўнавартасны гараж. Jedź То prosto. бок можна будзе лягчэй зрабіць. Узяць нейкі заказ. Будынак канкрэтных стол Калінінграду. Калінінград там не трэба купляць гараж. Але вось, напрыклад, у Ставангер ці ў Крістенсен. Ды, конечно, трэба. Можна будзе купіць што ў Осло, што ў Крістенсен, кажаце, кажучы. Недзе там і купім гараж, і так падаецца. Там можна будзе збоку прыехаць на развязцы, як мне падаецца. Гэта ж звычайная нямецкая развязка, так. Так, то бок мы зараз трошки павернем управа, там праедзем па прамою. Калі я быў каля Ганноверу, гэта было, конечно, масакра. Я страціў там гадзіны 3-2.
каб, па-першае, вымучыць персанажа, каб ён стаміўся настолькі, каб Przeliczam trasę. пачырванеў. Але слухайце, гэтыя дарогі адчыняць, вось Едź рабіць prosto. іх жоўценькімі, а не шэренькімі заставляць. Trzymaj się lewej strony. Гэта, конечно, выпрабаванне яшчэ тое. Кожны кавалачак, кожны піксель падбешвае, насамрэч падбешвае. Не так цікава, як звычайна гуляць у гульні ці выконваць дасягненні. Я вот што думаю, магчыма, слухайце, і сёння взяць ужо. Я так сабе не вельмі добра адчуваю, калі шчыра. Давайте зараз паглядзім, магчыма, давязем гэты груз праз 10 хвілінак, можа меней. А паглядзім, ці ёсць заказы, зробім адзін з іх на гэтым стрыму. А дакладна будзем скончваць, але калі не будзе нічога, то, мабыць, скончым адразу, тому што лепей я пачну, нешта кепска себе адчуваю. Я ўжо разумею, што гэта не столькі з-за World of Tanks, колькі з-за нейкіх асабістых прычынаў. Нешта не так ідзе. Трэба, ведаеце, у такія часы сядзець у цішыне са сваімі думкамі, максимум толькі на кніжку звяртаць увагу. Але ні ў якім разе не слухаць музыку, ці не дай Божа, господи, не дай Божа холбы гуляць, гэта будзе найгоршае, што можна уявіць сабе ў такі час. Trzymaj się prawej strony, a następnie Gdzie jest? zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Возьму яблык, возьму книжку свою, лягу на кровать, буду читать, покуль дети не вернутся со школы. Trzymaj się prawej strony.
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. When you need my voice, I'm here. When you need my voice, I'm here. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo. When you need my voice, I'm here. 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 When you need my voice. Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Skręć w lewo. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. When you need my voice, when you need Jesteś u celu. when you need my voice, when you need Tak, давайте od razu poszukаем. Poszukаем цену. Адресат. Адресат у нас будет Осло. Давайте не Осло, пробачте. Это Кристиансанд. Кристиансанд. І нам треба, як з правого боку був Штайн. Штайна нема. Туди-сюди, у Калінінград. Тут скинуть. Естонія у Петербург. Dobra, może nie u Pieterburg jeszcze nešto jest. Tak. No dobra, wtedy lecimy o Kaliningrad i tam może przejeżdżaем. Już tak хочется nešto сегодня zrobić корисне. Нехай собі і так. Така дробязь, але все ж таки більш-менш корисна.
Wybrano cel podróży. Поехали. Что ставлено, все равно что так, что гэтак будзе нам ровно спать. Skręć w lewo. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w 2 lewo. километра, кап. Подобрать груз. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć Кстати, w jeszcze prawo. година и все на гэтым. Можно будет Skręć w скушать. prawo. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Thin ice, walking on my own. Praying nights, should I let it go? You said that it would change, but you're going home, and I'm losing hope. Got it all. But you would never know that I'm still afraid. The things you say are hiding numbers to my days. What if you told yourself things would never be? Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Jedź prosto, a następnie skręć w lewo. Skręć w lewo, a następnie skręć w lewo. Skręć w lewo. Zadanie wykonane. Odmeldowuję się. Okej, ruszajmy. Cause I'm still afraid. The things you say hiding numbers to my days. What if you told yourself things would never be the same? Znaleziono sygnał GPS, system gotowy do pracy. Skręć w prawo.
Skręć w prawo. Jedź prosto. Przygotuj się do skrętu w lewo. Что сегодня музыка нават маркотная Skręć w такая. lewo. Некую тоску нагоняем. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. А куда он меня поведет? Праз Латвию чи Эстонию? Trzymaj się prawej strony, Cierbo. a następnie jedź dalej prosto. Здається, що праз Эстонию буде, да? Jedź prosto. Не ведя вам Калининградская область, есть выход на Эстонию. Здається, що ні. Треба праз Ригу там їхати, і так далі. І шлях. Межа з Латвією, потім праз Латвію у Естонію, з Естонії вже у... Там навіть не праз Естонію, чи праз Латвію все буде недалеко от Соснового Бору, вже до Санкт-Петербурга, тобто ми в Естонію не будемо заїжджати навіть. Що за затик? А, Jedź prosto. червоне світло було. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Jedź Ojej. prosto. Ось ён мінус дакладна гэтага шасі, што не хапаў яго хуткасці паваротам. Тут налево зновку. Толькі я тут Trzymaj się езжу, lewej заўсёды strony, a налево трэба. następnie skręć w lewo. Прямо там яшчэ дарога ёсць нейкая, да? Мне ніколі туды не трэба было. Skręć w lewo. А у нас. Это у Литву хіба што, так? То бок я з Калининграда у Литву не возім ніколи. По гэтай дарозе. Ну.
випадків в Латвії. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. По дорозі ми докладно будемо спати. Зараз тільки знайдемо, де це можна буде зробити. Ще полова дороги попереду. Тобто на яких там 300-400 кілометрів таке застануться. Там уже будемо спати. Плохой штумен. Skręć w lewo. I need a scarecrow after what you did. 'Cause all of the birds know that I'm almost dead. I'm barely breathing. I'm barely awake. You left me in pieces. There's no more to wait. Don't wake me up. Jedź prosto. Not in this century. Don't Przygotuj się do skrętu w prawo. 'cause you're just a ghost inside my head. Skręć w prawo. You're just a ghost, you're never there. You're just a memory on my lips. 'Cause you're just a ghost inside my head. Jedź prosto. I need an angel after what you did. Przygotuj się do skrętu w lewo. 'Cause you were the devil. You messed Skręć w lewo. You lied to my mother. You lied to my friends. You said that you'd be there, but this never ends. Don't wake me up, not in this century. Don't wake me up, 'cause you're just a ghost inside my head.
inside my head. Cause you're just a ghost inside my head. You're just a ghost, you're never there. 'Cause you're just a ghost inside my head. You're just a ghost, you're never there. You're just a memory on my lips. You're just a ghost inside my head. Oh, you're just a ghost inside my head. Trzymaj się lewej strony. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo.
Zjedź w prawo. Follow the light if you're not sure. Listen to your gut. Take your own method, looking for the one who's trying to be perfect. Yeah, you would try to match it. Don't be sad if you don't make it. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. It can make you shatter. You will try to fight the thunder. Trust me, no matter what happens. Because Zjedź z Давайте ronda. проедемся по кольцу. Бо porządku. это шерый кавалок Znajdziemy меня inną трошки trasę. раздражняет. you can do anything you want. Zjedź z ronda. Trzymaj się lewej strony. Trzymaj się lewej strony. Trzymaj się prawej strony. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Скоро пожалуй. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda.
Trzymaj się prawej strony. Jedź prosto. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. Уже почали позяхать. А значит, охотенько захотим уже спать. Червоный стан обернется наш. Блокитный стан. Тут у нас что? Тут у нас и будет, что я не памятаю, хіба что нет. Сюда идем. А не, глядишь ты, вон. Нормальовая зона. Прямо отпочнем зараз. Осталось 570 километров. Это нават менее, ніж я думал. Как мы ехали, я думал, что мы где-то там 700-600 будем спать. Ну, то было там 650-700. Тут отбылось то, что уже 565, потому что вельми хутенько так удалось проехаться нам. Na rondzie zjedź drugim Это zjazdem. добро. Zjedź z ronda. Ось там палевная станция уже бачная. А обок ней стоит зона Na odpoczynku. rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. Треба вправо взяться. Сразу влево. Szukanie nowej trasy. Ну, что Ale тебе новая tam трасса. mieliśmy... Nieważne, znajdę nową trasę. Это особная територія, тут нема вийстя. Нема, так нема. Спим трошки. Ага, тобак заправку мы не откроем. Или разве?
Калі будзем адкрываць усе дарогі ў Латвію, то тады заедзем сюды на заправачку. Skręć w prawo, a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo. Добре, атрымалася. Паліва трошкі мала, але нам павінна хапіць да Петербурга. А ўсё роўна адтуль будзем тэлепартавацца. Trzymaj Поехаць się нам prawej адтуль strony. няма чаго. Усе грузы па гэтай задачы павінны быць адпраўлены з Калінінграду, таму от не разлічваць. Ляцім трошки, ляцім. Так. Блин. 490 километров осталось. На рахунку уже 1,1 миллион. Это означает, что хопить як найменей на один гараж. Зараз яшчэ давязем хіба што будзе і на 2. Jedź prosto. Так еду. Сколько трафику по моей полосе ездить. Иди в сраку. Поцелуй мою дупу. Все, что я могу тебе сказать. Trzymaj się lewej strony. Jedź prosto.
Oj. Jedź prosto. Niekie takie wielkie zony odpoczynku, może nabliżają się do mierzy z Rosji. Możemy. Jedź prosto. 350 km jeszcze nam zostało się, tak, do tej mierze. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. W porządku, znajdziemy inną trasę. After all is said and done, and I know I am the one. I have waited here forever. But all I know is what I'm told. This feeling cannot be controlled. Obliczanie nowej trasy. Przeliczam trasę.
Ale tam mieliśmy... Nieważne, znajdę nową trasę. Obliczanie nowej trasy. Skręć w lewo. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Jedź prosto. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Jedź prosto. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. О, пробачте, Джо, геймпад відключився, зараз треба змінити акумулятори. You are an amazing ball of light, circling this heart you set alight. Open up, don't you know who you are? Electric, your eyes are filled with stars.
Все ў парадку, можна працягваць. Што мне сёння везе на гэтых танцую на гэтую чыгунку. Хіба што ў палове выпадкаў яно ў мяне перакрытае. Раз'ездзіліся нешта. Цягнікі гэтыя. Trzymaj się prawej strony. Пошта правая сторона. На правым боку. Што там на правым боку у нас? Нічого. Jedź prosto. Як скажеш, так і поїдемо. Skręć w lewo. Окей. Улево дык улево. Что, выезжаем с Пскова, едем уже в Питер. Прямая дорога повинна быть шаша. Jedź prosto. Довгий заказ, довго тягнеться час. Не, як учора було динамічно все. Сьогодні вяло. Jedź prosto. Ну и что это такое? До речі, з правого боку гэта повинна ж бить була зона відпочинку. Чомусь тут на мапі нема. Цікаво, коли зупиниться, то яно там дасть тобі виспатися чи ні? О, привітання, ніхто долучився. Коли не бот, то напиши, коли ласочка, конечно, в чатик. Привітатися. Але я одразу адзначу, що гэта апошняе заданне уже на сёння выконваем. Нам тут засталося трошечки зусім 290 километров. І на сёння гэта будзе ўжо ўсё. Калі будзеш пісаць нешта ў чатик, то калялачка памятай, што затрымка на стрымы ёсць. АБС-ка яе сама усталёўвае, там яна прыблізна 20 секундаў. Можа дакладна не памятаю колькі, можа 15, можа 10. Але так, плюс-мінус. То калі ты напішаш нейкае паведамленне там у чатику, ты я гэтае паведамленне забачу толькі праз 20 секунд. Trzymaj się prawej strony. Jedź prosto. Ніхіра собі мандат, які на 5000. Гэта хіба што найбольше. А не, я памятаю, было на 6500 євро. Толькі краіну я не памятаю вже якою. Да дзесьці было такое. Можа якая-небудзь Бельгія, Францыя гэта была. Хаця і далёка адсюль.
Паўтару умовы выконвання бягучага задання. Гэта з Калінінграду. Трэба адвезці груз у 5 гарадоў Расіі. Вось, паколькі я прачытаў да гэтага форум, то не абавязкова трэба рабіць гэтыя дастаўкі ў розныя гарады, можна ўсе 5, напрыклад, з Калінінграда ў Піцер зрабіць. Ну, але як будзе атрымлівацца, так і будзем рабіць. На пачатку гэтага стрыму я яшчэ спрабаваў нешта зрабіць наконт майнера, бо там таксама я знайшоў адповедзі на сваё пытанне, чаму кальмар, калі дастаўку раблю, яна не рэгіструецца ў якасці кроўку да выканання гэтага дасягнення. То бок гэта распаўсюджаная вельмі праблема, і яна тычыцца не толькі кальмару, але ўсіх гарадоў Скандынавіі. І здаралася такое у людзей ўжо з Осла, з Тавенберга, Крістіансенден. Таму адзінае, што можна зрабіць для выканання гэтага дасягнення майнер, маю на ўвазе, то трэба пачаць дастаўку з пачатку, і ў які-небудзь горад, калі правязеш, яна аўтаматычна будзе выкананая. Нейкая там памылка ў коде, я добра разумею. Так, на жаль, паведамлення не бачу. Гэта значыцца, што ютуберскі бот сядзіць. Ці нехта зайшоў і выйшаў адразу, хто яго ведае. А тым часам засталося 160 кіламетраў, то бок ужо хуценька скончым. Пайду вып'ю таблетку, каб галава не балела, а то нешта блага сабе адчуваю. Трэба неяк зняць гэтае напружванне, адпачыць. Trzymaj się prawej strony. It's like I can't walk on the ceiling. Oh yeah, got me dreaming, dreaming in colors I'm never dreaming. А што, чырвонае святло? Так, світлофор. I let you deeper than I let you in. Jedź prosto. From the broken pieces, took them all and made them yours. Didn't know my heart beat needed. Skipping out, no I can't keep score when I lose my breath. Boy, you got me breathing. Oh, every little thing you do, every time you hold me, take me higher, higher. Every little thing you do, every time you hold me, 125 кілометрів засталося. higher. Oh. Magic. No, I'm never letting go. With you, when you kiss me, it's like the stars fall out the sky onto my heart to cover up what I don't wanna show. I let you in deeper than I let anyone else before. From the broken pieces, took them all and made them yours. Didn't know my heart beat needed. Skipping out, no I can't keep score when I lose my breath. Boy, you got me breathing. Oh, every little thing you do, every time you hold me, take me Trzymaj się higher.
prawej strony, a następnie trzymaj się prawej strony. Every little thing you do, every time you hold me, take me higher. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. You take me higher. You take me higher, baby. You take me higher. You take me higher, baby. You take me higher. You take me higher, baby. You take me higher. You take me higher, baby. «31 кілометр». Як завсёди тут з'їзд? А, ні, не сюди. Окей. Это ж не Германия, тут інша Trzymaj się з'їзд. prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Trzymaj się lewej strony. Trzymaj się lewej strony. Trzymaj się lewej strony. Na rondzie zjedź trzecim zjazdem. Trzymaj się prawej strony. Zjedź z ronda. Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Ну что, мы на месте. Зовсім трошки залишилося. Skręć w lewo. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Jesteśmy na miejscu, cali i zdrowi. Все, доставка есть, но выглядите одна з 5. Аккурат таки.
Добра. Зараз я толькі зраблю адметку аб гэтым. Замест нуля будзе адзінка. Так. Што у нас яшчэ? Не ведаеце, што? А больш нічога. Я адзінае толькі захаваю гульню. Зараз захаваю гульню. І на гэтым мы скончым. Прабачце, сёння ўжо і настрою не было, і нічога іншага не было, бо кепска сябе адчуваю. Яшчэ раз прабачце. Дзякую вам вялікі за ўвагу, калі вы глядзелі гэтыя запісы. Оставляйте свои комментарии, ставьте подобайки, подписывайтесь на канал. И, як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў. Падтрымлівайце Украіну, ім гэта вельмі важна сёння. Яны гэта патрабуюць вельмі моцна. Дзякую яшчэ раз за ўвагу і пабачымся хіба што ўжо ў пятніцу, магчыма, пабачымся. Можа і заўтра, хто яго ведае, будзе лепей. Тады запушчу стрым, а пакуль што няма моцы, няма сілаў гэта зрабіць. Дзякую яшчэ раз, да пабачэння.